Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Ласка и супокой от Бога Отца нашего и от Его Сына Иисуса Христа, який оказал детям свою любовь, няхай будет с вами и с Духом Твоим. Бо ад гэтай святой імшы вы будете часто спажываць хлеб, які дае жыццё вечнае. Няхай акрапленне святой вадой нагадае дзецям і ўсім нам святы хрост, падчас якога мы атрымалі годнасць дзяцей Божых. Благословите мяне, тата і мама, долонями своими, каб сёння тело Христа мне прынять сябрамі моими. Цяпер бацькі, таты складаюць свае рукі на галовы дзяцей, удзяляючы ім свайго благаслаўлення. Няхай маё благаслаўленне спадарожнічае табе на жыццёвым шляху, і асабліва цяпер, калі ты ідзеш да алтара Пана. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Цяпер благаслаўленне ўдзяляюць мамы. Няхай маё благаслаўленне спадарожнічае табе. Марыя, апякунка верных, няхай атуліць цябе сваёю апекай. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Сённяшні дзень Бог падараваў, зрадуемся і суцешымся. Сённяшні дзень Бог падараваў, сённяшні дзень Бог падараваў, Бог падараваў. Зрадуемся, зрадуемся і суцешымся. мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. Першую кнігу я напісаў, Тэафіле, пра ўсё, што рабіў Езус і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, у які ўзнёсся, даўшы праз Духа Святога загады апосталаў, якіх выбраў і перад якімі з'явіўся жывым пасля сваёй мукі шматлікіх доказаў. На працягу 40 дзён з'явіўся ім і сказаў пра Божае валадарства. І калі разам елі, наказаў ім не выходзіць з Ерузалема, але чакаць абяцанага Айцу, пра што вы чулі ад мяне. Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаны праз некалькі дзён Духам Святым. Узнёсся Бог пад радасныя поклічы. Узнёсся Бог пад радасныя поклічы. Усе народы, пляскайце ў далоні, радасным голасам усклікайце. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянам. Браты, я прыняў ад Пана тое, што і вам перадаў, што Пан Езус у тую ноч, у якую быў выданы, узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць». Таксама ўзяў пасля вячэры келіх і сказаў: «Гэта ёсць келіх новага запавету у крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць». Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есць хлеб гэты, будзе жыць вечна. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Вось двое вучняў Езуса ішлі ў вёску, званую Эмаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Ерузалема, і размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі паміж сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі, але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою?» І яны спыніліся поўныя смутку, адказваючы. Адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: «Ты, напэўна, адзіны, што жыве ў Ерузалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася». І спытаў у іх: «Што?» Яны сказалі яму тое, што сталася з Езусам з Назарэту, які быў прарокам магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам, як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і укрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа, пасля ўсяго гэтага, мінае ўжо трэці дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвітку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёла, які з'явіўся ім, і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: «О неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І, пачаўшы ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім Пісанні датычылася яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, а ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго. Але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Ерузалем, і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі Пана ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Паглядзіце, калі ласка, што мы з вамі пачулі сённяшнім Евангеллі? Толькі што я прачытаў, асабліва апошнія радкі. Пытанне да вас. Як вучні пазналі свайго настаўніка? Як вучні пазналі Езуса Хрыста? У якім жэсце, такім вельмі, вельмі дакладным? У ламанні хлеба. Яны пазналі яго ў ламанні хлеба. Паглядзіце, калі ласка, што Езус Хрыстус сваім вучням пакінуў адзін вельмі ясны знак, як можна распазнаць яго, дзе ён ёсць, дзе гэты Бог, калі яго можна сустрэць, у які момант. Паглядзіце, ён ішоў побач з вучнямі цэлую дарогу. А яны яму расказвалі, што было ў Ерузалеме, як Езус цярпеў за нас, расказвалі, як ён быў укрыжаваны. Ён ім таксама пачаў тлумачыць Біблію. Тлумачыў усё па ўрывачку, дакладна, слова на слова, але ў гэтых словах яны яго не распазналі. Ідзе якісьці чалавек, вось мы ішлі дваіх, хтосьці трэці да нас падышоў і расказвае, невядома хто. Але пасля, калі яны прыйшлі дадому, папрасілі, каб гэты падарожны вандроўнік, чалавек гэты, застаўся з імі. Яны ўвайшлі дом разам. Што Езус зрабіў? Узяў хлеб, благаславіў, ламаў і раздаў сваім вучням. І пасля толькі ў іх вочы адкрыліся, бо яны ў гэтым жэсце, у тым, што Езус браў гэты хлеб, ламаў яго і раздаваў, яны пазналі, што гэта Пан, што гэта настаўнік, гэта Збаўца. Ось, Езус Хрыстус пакінуў вось такі след у іх жыцці. Я вам хочу показать, вось тут прыгатаваў такія две прылады, калі так можна сказаць. Першая з іх, пагляньце, што гэта? Гэта паламаны аловак, так? Паламаны аловак. Хто можа пакінуць пасля сябе такі след? Давайте паразважаем. Хто вось такі след пасля сябе можа пакінуць, як паламаны аловак? Для чаго гэты аловак нам патрэбны, напрыклад? Пісаць, маляваць, так? Толькі той чалавек, который разбурае штосьці, который знішчае. Чалавек, который робіць якія ўчынкі? Злыя. Бо гэта след зла, который пакідае чалавек. Яшчэ вам адзін след пакажу. Паглядзіце, што мы вось тут бачым? Разбітае сэрца. Разбітае, знішчанае, парванае сэрца, так? Хто такі след можа ў жыцці чалавека пакінуць? Ці гэта добры след, ці злы след? Злы. Гэта, напэўна, злы след. І па гэтым мы можам пазнаць таксама чалавека, который гэта зрабіў. Той, хто мог зрабіць такое, знішчыць сэрца, парваць яго, ну, цяжка сказаць, што чалавек рабіў добро. Бо гэта злы ўчынак, злы поступак. І вось трэцяе. Пагляньце, што мы тут вось бачым? Калі так прыгледзімся. Ну, крошкі якісь, так? Крошкі хлеба. Это что означает, что хтось гэты хлеб паламаў, да? Хтось гэты хлеб паламаў, і вось гэтыя крошкі, гэты след, пра каго нам можа нагадваць? Пра Пана Бога. Пра Пана Бога, пра Езуса Хрыста. І цяпер паглядзіце, вось мы толькі што пачулі Евангелие, што вучні пазналі яго ў гэты момант. Ён паламаў хлеб, раздаў ім. Сляды, которые пакінуў Езус, раздаў свой хлеб. А чым быў гэты хлеб? Ягоным целам. Гэты хлеб, это было ягонае тело, тело Христа, которое перад Пасхай ён раздаваў гэты хлеб сваім вучням і кажа: бярыце, гэта тело маё. Вось. Сёння вы таксама прымеце першы раз святую камунію. Вось гэта, ну, што вам гэта прыпамінае? Это відаць, бачыць. Гэта гостыя, так, аплата. Вось гэты хлеб, который падчас святой імшы, ён становіцца праз малітву, праз моц Духа Святога. Гэты хлеб становіцца телом Христа. І тут у мяне есть таксама яшчэ іншы кавалачак хлеба, больш-менш такі, як і гэты, але я яго падзяліў вось на такія частачкі. Пагляньце, гэта такі самы хлеб. Гэта такі самы хлеб. І цяпер паглядзіце, бяры сабе адзін кусок. Цяні, цяні. Ні, яго есці не трэба, трымай. І гэта нам останется. А теперь поглядите, у каждого из вас что? Часточка вось гэтага аднаго хлеба. І што будзе, калі мы вось усе гэты хлеб складзем, вось эти часточки складзем у одно? Што атрымаецца? Тело Христа. Вось атрымаецца гэтае тело Христа. Поглядите, ласка, што вось гэты хлеб, который мы з вами прымем сёння першы, вы прымеце першы раз, ваши таты, мамы, больш старэйшыя прымуць яго ўжо чарговы раз. Але гэты хлеб нас робіць адным цэлым. Гэты хлеб нас яднае ў адно цэлае. Робіць нас удзельнікамі альбо часткаю каго? Часткаю Бога, часткаю Езуса Хрыста. І гэты дзень таксама Езус Хрыстус нас запрашае, каб мы ў сваім жыцці пакідалі сляды. Але які мы можам след пакінуць? Паглядзіце. Вось, мы можам пакінуць такі след, калі нашыя ўчынкі будуць якія дрэнныя, калі мы будзем без Бога, калі пакінем Пана Бога дзесь і пойдзем далей сваю дарогаю, то вось такое разбітае, параненае сэрца мы будзем пакідаць пасля сябе. Ці вось гэты зломаны аловак, знак знішчэння, разбурэння, знак таксама зла чалавека, такі можам след пакідаць. А можам пакідаць таксама пасля сябе вось след адзінства, след любові, след прабачэння, след еднасці, след таго, што добрае ў гэтым свеце. І тады пагляньце, падчас кожнай святой імшы, калі вы будзеце прыходзіць ці ў гэтую капліцу, ці ў іншым месцы, вы будзеце пазнаваць Бога. У якім жэсце, па якім следзе? Гэта па тым, як Ён ламае хлеб. Ламае хлеб, раздае і корміць нас гэтым хлебам, корміць нас сабою. Каб мы былі ўжо не самі па сабе і жылі не самі па сабе, але жылі з кім? Жылі з Богам, жылі з Езусам Христом. Ось. І таму цяпер далей працяг гэтай святой імшы будзем прасіць Пана Бога, каб Ён перамяніў гэты хлеб на алтары, каб перамяніў яго ў сваё цела і каб нас гэтым целам накарміў, каб учыніў нас з сабою адным цэлым, каб мы ў сваім жыцці маглі пакідаць добрыя сляды добрых учынкаў. Амен. Аминь. Боже, Наймілейшыя, гэтыя дзеці, адроджаныя праз святы хрост, называюцца дзецьмі Божымі і сапраўды імі з'яўляюцца. Дарагія бацькі, вы да гэтага часу стараліся выхоўваць сваіх дзяцей у веры так, каб захаваць у іх Божае жыццё і развіваць яго. Падчас хросту вашых дзяцей вам уручылі свечкі, сімвал уваскрослага Хрыста, які з'яўляецца для нас сапраўдным святлом. Таксама і цяпер ад пасхала, сімвала уваскрослага Хрыста, мы запалім свечкі, каторыя вы пасля перадасце вашым дзецям. Святло Хрыста. Падтрыманне гэтага святла давяраецца вам, бацькі, каб вашыя дзеці, асвечаныя праз Хрыста, паступалі заўсёды як дзеці святла і, трываючы ў веры, маглі выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Таты, перадайце гэтае святло вашым дзецям. Дарагія дзеці, прыпамінаючы хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста. Гэта вера Касцёла, у якой вы будзеце прыступаць да стала Пана. Таму пытаюся ў кожнага з вас, бацькі і дзеці, ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаюся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаюся. Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаюся. Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Веру. Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыце ў Духа Святога, Святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Памолімся за Святы Касцёл, каб як мага больш людзей зрабіў дзецьмі Божымі, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа. Пане Езу, які з'яўляешся дарогай, праўдай і жыццём, даручаем Табе нашага папу Бенедыкта XVI. Зрабі, каб яго навука і ахвярная служба Касцёлу была указальнікам дарогі для ўсіх людзей добрай волі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, даручаем Табе нашы сем'і, усіх тых, хто нас кахае, і таксама тых, хто забываецца пра сапраўдныя бацькоўскія абавязкі. Асвяці іх і дапамажы нам, каб давалі нам толькі тое, што для нас добрае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Езу, найвышэйшы святар, даручаем Табе нашых душпастыраў, сёстр законных, зрабі, каб іх клопат пра нас прынеслі багатыя плады. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, май у апецы кожнае дзіця, якое сёння прымае Бога ў сэрца. Асвячай, вядзі і абараняй кожнае дзіця, каб мы ніколі не ішлі з дарогі збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Навчаем Табе, Пане, нашых хворых і ўсіх прысутных у Касцёле, а Ты падаруй усіх нашай веры, надзеі Табе, намагаючы любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Таксама памолімся за ўсіх тых, хто спрычыніўся да нашай сённяшняй літургіі, тых, хто працаваў тут у капліцы, дапамагаў у розны спосаб, пры кветках, пры арганізацыі, за тое, каб сённяшняя ўрачыстасць атрымалася прыгожай, сапраўды Божаю. Дзякуем Пану Богу за гэтых людзей і просім аб ягоным благаслаўленні для іх на кожны дзень ва ўсіх іхніх справах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Твой святло свету, прыносім Табе гэтую палаючую свечку. Дапамажы нам быць Тваім святлом кожны дзень нашага жыцця. Божа, Ты стварыў травы і палявыя ліліі. Прымі гэтыя кветкі для аздобы алтара. Дапамажы нам захаваць сэрцы прыгожымі і чыстымі. Нясём Табе, Езу, падручнік і сшытак, плод працы ўсяго года, праз якую больш пазналі і з'ядналіся з Табой. Няхай гэтая сустрэча стане пачаткам новай сустрэчы, лепшага жыцця. Пане, прымі таксама нас саміх, нашыя сэрцы, добрыя пастановы і ўчынкі. Прымі, Пане, нашы абяцанні ніколі не піць алкаголю і не курыць цыгарэты. Божа, з Тваёй шчодрасці зямля родзіць вінаградныя гронкі. Прымі гэтае віно і перамяні яго ў кроў свайго Сына, каб супакоіць нашу прагу. Як вада злучаецца з віном, так нас злучы навек з Езусам Хрыстом. Божа, з Тваёй шчодрасці зямля родзіць хлеб. Перамяні яго ў цела свайго Сына, каб нас насыціць. Ойча, прымі нашыя малітвы і дары, якія мы Табе прыносім, і праз удзел у эўхарыстычнай ахвяры прывязі нас да хвалы вечнай. Свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Имя Твое, приди. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Тваім абліччам славім Цябе. Узносім да Цябе мы сэрцы, узносім да Цябе мы рукі, стаім перад Тваім абліччам, славім Цябе. Ты наш Пан, Валадар, Валадар, Бог, Божа наш. Ты наш Пан, Валадар, Валадар, Бог, Божа наш. Узносім да Цябе мы сэрцы, узносім да Цябе мы рукі, стаім перад Тваім абліччам, славім Цябе. Узносім да Цябе мы сэрцы, узносім да Цябе мы рукі, стаім перад Тваім абліччам, славім Цябе. Славім Цябе. Табе, Пан Езус, сёння магу даць за тое, што сышоў ты з неба, і тут ты сярод нас пад выглядам застаўся хлеба. Што табе, Пан Езус, сёння магу даць за тое, што мяне ты моцна пакахаў, ты мяне ўсяго свету жыцця не шкадаваў. Што табе, Пан Езус, магу даць за рук тваіх цяпла, вады жывой крыніцу, за слова, што не скажа зло. Што табе, Пан Езус, сёння магу даць? Душа ў хваляванні, я яшчэ такі малы. Што табе, Езус, магу падараваць? Толькі маё сэрца, поўнае хвалы. Таму сваё сэрца табе аддаю, для цябе, Езу, я толькі жыву. Няхай маё сэрца Бога ўслаўляе, горача, шчыра яго кахаю. Молімся. Выслухай нас, Божа наш Збаўца, і праз удзел у Эўхарыстыі умацуй нашую веру ў тое, што ўсё цела Касцёла з'яднаецца ў славе з Хрыстом сваім галавою, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Сёння ў гэты асаблівы для нас дзень свята першай камуніі нашых дзяцей. Хочам падзякаваць вас, падзякаваць за тое, што вучылі нашых дзяцей быць добрымі, прыкладам Слова Божага дапамагалі нам у выхаванні іх у дарозе да неба. Асабліва хочам падзякаваць за ўзяленне Езуса ў святой Эўхарыстыі. Дзякуючы вам, нашыя дзеці, пачынаючы з сённяшняга дня, могуць яднацца у святой камуніі. Са свайго боку абяцаем вам, што будзем дапамагаць ім захоўваць вернасць Богу. Дарагія, адна асоба засталася ў нас незаўважнай. Дазвольце, што я падкрэслю гэтую асобу, хаця яна прасіла, каб гэтага не рабіць. Але я гэта ўсё зраблю і хачу ад імя усіх бацькоў, усёй нашай парафіі падзякаваць Ользе Іванаўне, катэхетцы, которая працавала. Ёсць свае абавязкі, ёсць праца, ёсць сям'я, ёсць дзеці, але таксама ёсць час для таго, каб служыць, каб дапамагаць. Дарагія, ад усяго сэрца, ад вашага імя, ад свайго імя, Ольга Іванаўна, дзякую вам вялікі за гэта. Бо для нашай маладой парафіі і ў маіх цяжкіх змаганнях мінулых гадоў я зразумеў адно, што з дзецьмі малымі павінна працаваць жанчына. Бо у мяне не хапала воображения, я ўжо кажу, я ўсе кветачкі ўжо размалявалі, усіх вослікаў павыразалі, я ўжо не ведаў проста, што рабіць. Таму дзякую, Ольга Іванаўна, таму што вы сапраўды нам з'явіліся благаславеннем Божым і дапамогай. І дзякую за ваша служэнне, за ахвярнасць і дапамогу, бо сведкам з'яўляюся таго, як вы аб гэтым клапаціліся, не толькі аб першай камуніі, аб усіх тых падзеях на працягу года, і батлейка, которую рыхтавалі, і катэхеза. Вы гэтага не бачылі, я пад дзвярамі падслухоўваў, як вы катэхезу вядзеце. І таму дзякую, няхай вас Бог благаславіць вам, вашай сям'і, ва ўсіх вашых справах. Обнови мою надею, запали во мне любовь. Боже, дай живую веру, как ей жить слуга Твой мог. Я знаю, Ты любишь меня, я знаю, Ты чуешь меня. Мой Иисус, яднайся со мной, живи во мне. Я знаю, Ты любишь меня, я знаю, Ты чуешь меня. Мой Иисус, яднайся со мной, живи во мне. Окажи мне милосердность, натали своим житьем. Вечно нова Твоя верность, Пан мой и приятель мой. Я знаю, Ты любишь меня, я знаю, Ты чуешь меня. Мой Иисус, яднайся со мной, живи во мне. Я знаю, Ты любишь меня, я знаю, Ты чуешь меня. Мой Иисус, яднайся со мной, живи во мне. Отпусти мои провины и пробачь мои грехи, Пан благодный и терпливый, не погадь слугой своим. Я знаю, Ты любишь меня, я знаю, Ты чуешь меня. Мой Иисус, яднайся со мной, живи во мне. Я знаю, Ты любишь меня, я знаю, Ты чуешь меня. Мой Иисус, яднайся со мной, живи во мне. Пан з вами. Схилите головы на благословение. Бог, який праз мертвых повстання свайго адзінароднага Сына спаслаў вам дары адкуплення і усынаўлення, няхай благаславіць вас і напоўніць духоўнаю радасцю. Амэн. Адкупіцель Езус Хрыстус, які назаўжды адарыў вас сапраўднай свабодай, няхай дасць вам удзел у вечнай спадчыне. Амэн. Праз хрост вы з мёртвых паўсталі з Хрыстом у веры, няхай праведнае жыццё вас паяднае з ім у нябеснай айчыне. Амэн. Благаслаўленне ўсім. Усемагутнага Бога, Айца і Сына, і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Хвалім Цябе, Пане, праслаўляем, праслаўляем, носім гору свае рукі, праслаўляючы Цябе. Хвалім Цябе, Пане, хвалім Цябе, Пане, праслаўляем, праслаўляем. Вялікі Ты, моцны велічы сваёй, хто зраўняецца з Табой, хто зраўняецца з Табой. Хвалім Цябе, Пане, хвалім Цябе, Пане, праслаўляем. Гэта нялёгка за Богам ісці, гэта нялёгка не здрадзіць, не збожыць, гэта нялёгка перамагчы. Але магчыма для тых, хто захоча. Гэта нялёгка за Богам ісці, гэта нялёгка не здрадзіць, не збожыць, гэта нялёгка перамагчы. Але магчыма для тых, хто захоча. Ну хто табе сказаў, што будзе солодка? Ну хто табе сказаў, маё золотко, што можна без ахвяр і без страты прыйсці дадому нябеснага таты? Ну хто табе сказаў, што будзе солодка? Ну хто табе сказаў, маё золотко, што можна без ахвяр і без страты прыйсці дадому нябеснага таты? Гэта нялёгка ў дарозе трываць, гэта нялёгка крочыць наперад, гэта нялёгка не астываць. Але магчыма для тых, хто верыць. Ну хто табе сказаў, што будзе солодка? Ну хто табе сказаў, маё золотко, што можна без ахвяр і без страты прыйсці дадому нябеснага таты? Ну хто табе сказаў, што будзе солодка? Ну хто табе сказаў, маё золотко, што можна без ахвяр і без страты прыйсці дадому нябеснага таты? Гэта нялёгка за Богам ісці, гэта нялёгка не здрадзіць, не збочыць, гэта нялёгка перамагчы. Але магчыма. Дзеці, хадзіце! І бацькі таксама. Хадзіце, хадзіце, на ўсіх хопіць. Давайце памолімся ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Паблагаславі, Пане Божа, нас і гэтыя дары, якія з дабрыні Тваёй і шчодрасці нашых дабрадзеяў спажываць будзем. І даруй, каб усе людзі мелі хлеб штодзённы. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Цяпер наядайцеся, а пасля будзем гуляць. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Што кажам? Смачна есці, мякка сесці. Душу голодную Господ насытил сам, душу спрагненную наполнил добром. Душу голодную Господ насытил сам, душу спрагнёную наполнил добром. Спадзяваўся я і клікаў Пана. Ён мне быў адзіным паратункам. З глыбіні душы сваёй гукаў яго: дзе ты, дзе? Господ моцы. Душу голодную Господ насытил сам, душу спрагнёную наполнил добром. Душу голодную Господ насытил сам, душу спрагнёную наполнил добром. Вся моя надея только у Богу. Прагну я Твоего святого слова. Без Цябе я нешчаслівы, дык слабы, дык спяшы да мяне, Божа. Душу голодную Господ насытил сам, душу спрагнёную наполнил добром. Душу голодную Господ насытил сам, душу спрагнёную наполнил добром. Я малы, а ты вялікі Господ. Отпусти мне все мои провины. Дай адчуць бадзёрасць мне і сэнс жыцця. Будь со мной, вечности валадар. Душу голодную Господ насытил сам, душу спрагнёную наполнил добром. Душу голодную Господ насытил сам, душу спрагнёную наполнил добром. Душу голодную Господ насытил сам, душу спрагнёную наполнил добром. Душу голодную Господ насытил сам. Табуретку, Друзья, открываем. Сядьте все на стульчик. Я больше не хочу. Давай. Ее больше нет. Кому-то не хватило. Еще два есть. Табуретку дайте. Да. Тут же напротив. Садись дальше и сразу табуретку. Очень коротко. Дорослые боятся, может понять. Так, встали в кружок. Раз, два, три, побежали. Кому не хватило? Ничья, играем в следующий раз. Встаем. Раз, два, три, побежали. Встаем. Дали все вместе. Раз, два, три. Побежали. Сейчас поставим. Приготовились, побежали. Раз, два, три, побежали. Она первая села. Мальчиков, она первая. Милана первая села. Илья выбыл. Приготовились, побежали. Приготовились втроем, побежали. Собираем стульчик, осталось. Молодец. Поставим теперь. Не, я руки ставлю. Табурет. Табуретка. Нет, не табуретка. Не табуретка, стульчик. На победителей играем. Раз, два, три, побежали. Вот такой другой. Лена, молодец. Марш! Нешта ще не ходять надто помалу. Хутчэй грає Вадим. Тут же походьте. На старт, внимание, марш! Виталик танцевал красиво. Молодец, Раз, два, три. Молодец, Лена, давай, выигрывай. Раз, два, три. Приготовились. Раз, два, три. Садиться только с этой стороны можно? Может, и стой. С любой стороны, я не скажу. Раз, два, три. Так, все вместе, замыкаем. Вадим играет на гитаре, а мы в это время передаем мячик. На ком мячик остановится, тот что-то делает. Что делать, вы вытащите на бумажку. У меня тут листочки, вы вытащите, и будет написано, что вам надо сделать. А сделать это надо будет показать. Так, подъем. Итак, на старт. В какую сторону, да? Мячик передаем вот так вот. Внимание! Поехали! Скорее! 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 Так, только чтобы никто не видел. Сейчас она нам кого-то покажет, а наша задача угадать, кто это. Медведь. Медведь. Нет. Кто? Медведь. Угадали? Хорошо. Становись дальше, продолжаем. Становись дальше, продолжаем. Я вместо него. Хорошо, давай. Он должен был что-то изображать. Итак, смотрим, кого нам показывают. Ну, сложное показывает, поэтому угадываю. Да, учитель. Сам учитель. А, у меня не понимаете. Шаг левую как а это что левую? Опять лисенок! Опять! Считай, что никто не видит. Пингвин! Морской кот! Морской медведь! Рыба! Дерево! Котяра! Собака! Еще раз! Еще раз! Лиса! Курица? Да! Курица так! Она вот так вот! Она, надо вот так вот показать! Лебедь тоже! Смотри. Так, не мухлявать. Показывай. Лыжник. Поезд. Трактор. Лыжник. Лыжник. Робот. Лыжник. Ну ничего. Я попала. Thank you. Они уже Коля, давай, Коля. Там уже были два. Коля, Настя, давай. Настя. Подняла мячик, показывай. Я не смотрю. Андрей, Андрей, нечестно. Так, там... Ничего, смотрим, как нам показывает. Заяц! Заяц! Настя. Кенгуру. Кенгуру. Лягушка. Кенгуру, все правильно. Кенгуру. Кто первый? Знаете, кто скачет? Она домой хочет. Кто там? Андрей, отойди, нечестно. Вот сейчас будет. Саша, смотри, все, кого нам показывают. Ну давай вместе. Вот так. Фотограф, правильно, фотограф. А я прочитал там граф. Она вот такой. Давай, давай. Иди бумажку тяни. Иди с тобой посмотрим, почитаем. Пошли, чтоб не пускать. Смотрим, кого нам показывают. Давай. Нет, еще думаем. Этого боксера. Нет, руль, а кто делает? Водитель, правильно, водитель. У них больше воды. Давай мне ручку. Больше воды. Кто как носит. Сука, я целую. Комплимент. Еще пару шагов вы сюда подойдете уже. Масса впечатлений. Дашенька, знаете, только я не слышу комплиментов. Есть, зато я слышу. Такой высокий. Высокий. Я тебе не займу всего. Я тебе не буду. Так, все, теперь мы. А, победа! Стоп! Нормально. Вова, ты тогда... А я на голову. А кто с нами хочет играть, идти к нам? Идти будет с нами? Вадим будет с нами бегом. Прыгать в пакетах, Вадим. Давай, Вадим. Пошел прыгать, Вадим. Вова, ты садись. Это вообще не издевательство. Уберите ее первого. Какая разница? Не, Вова. Не, Вова, садись. Вадим за тебя попрыгает. Ваня, иди к ним в команду. Быстро, вторая, первая. Молодец. Так, быстренько, ровненько, прямо за меня. 1, 2, 3, 4. Ты будешь второй. Один, знаешь, как не знаешь. 1, 2, 3. 5, 6, 7, 10. Давайте я. А мы в пакетах прыгаем. О, в пакетах. А, в пакетах. Дали, ну так и прыгаем. А ты не хочешь с нами попрыгать? Какое задание? Леша! Идем попрыгай с нами, пошли? Леша! Иди играй! Давайте я пойду. А мне можно? Пошли, Лена, все, Лена. Нет, все, не надо, не прыгай, девочка. Нет, не Ну что будем делать? Прыгай. Илья, ты командиром можешь быть. Пакет, Она не хочет. Ляна, ты не знаешь, как делать. Она не знает, как делать. Аня, а как бежать от конца? А если пакет порвешь, ты? Тишина, слушай. Становимся в пакет. Анечка, ты что? Становись в пакет. Становись в пакет. Давай, пакет. Идем. Становимся в пакет, и нас Не прыгаем вокруг вот так. Вот и обратно возвращаемся. А пришел за пакетом. Мы можем попрыгаем. Мы можем вон до забора. Не до забора. Вокруг. Бежим, оббегаем, опрыгиваем отца и назад бежим. После отца снимаем пакет. На старт. Внимание. Пошла, пошла, пошла. Давай, давай, давай. Все, назад. Даже я закажу белые и желтые. Все, пошла, отец. Рано я не должна вернуть. Прыгай. Пошла. Давай, пошел, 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 пошел. Давай, пошел. Давай, давай, давай. Я не снимай пакет, прыгай пакет. Ну, до конца надо прыгать. Давай, Почекайте, Катя, эти отсюда начинают прыгать, а те оттуда. Снимай пакет, беги обратно. Видишь, как быстренько, быстренько, мы с тобой самые первые. Коля, давай, давай, Коля! Ну, дядя Вадим, давай! Нет, так нечестно! А он убежал! Последний побежал! А еще Вадим не прыгал, Вадим! Личный прыжок! Последняя скорость, Вадим и Антон, вперед! Ла! Чекай, нахуй, голову. Подожди, Вадим.